У гады Вялікай Айчыннай на сушы, моры і ў паветры ваявалі прадстаўнікі ўсіх рэспублік і ўсіх нацый Савецкага Саюза. Удзячныя нашчадкі захоўваюць памяць пра герояў. Слаўны сын азербайджанскага народа Азі Асланаў увекавечаны ў бронзе на адной з цэнтральных вуліц Вілейкі. Падчас аперацыі «Багратіён» камандаваў 35-й гвардзейскай танкавай брыгадай і вызваляў са сваімі байцамі Плешчаніцы, Барысаў, Смаргонь і горад над Віліяй. 300 тысяч азербайджанцев не вернулись с войны, 600 тысяч ушли на войну, и 300 тысяч из них не вернулись. 128 героев Советского Союза. На освобождении Белоруссии 14 азербайджанцев стали героями Советского Союза. И в Могилёво стоит памятник Аслану Везирову. И здесь стоит дважды героя Советского Союза Азия Асланова. И в Минске есть улица Рафиева. Это говорит о том, что как бережно белорусский народ относится к своим памяти своих освободителей. Нас усіх аб'ядноўвае агульнае мінулае, і таму не выпадкова год 2020 аб'яўлены ў СНД годам 75-годдзя перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. Казахі і беларусы, азербайджанцы, рускія, украінцы і узбекі. Для іх у часы выпрабаванняў не сталі перашкоды адрозненні ў нацыянальных традыцыях, мовах, рэлігіі. Перамогу атрымаў савецкі народ і савецкі салдат. Савет кіраўнікоў краін СНД зацвердзіў маштабны план мерапрыемстваў па падрыхтоўцы да святкавання гэтай важнай даты. Сделана единая медаль по случаю 75-летия победы советского народа в Великой Отечественной войне. Вот такие чествования, как сегодня, пройдут по всем странам нашего содружества. Например, в Узбекистане, это страна, которая председательствует год 75-летия, будет создан свой национальный музей Великой Отечественной войны в городе Ташкенте, и практически он в стадии завершения. Будут проведены в Москве и в других странах свои парады. В Москву на парады приглашены все руководители главы государств не только нашего содружества, но и антигитлеровской коалиции. Падчас сустрэчы ў вілейскім райвыканкаме і на мітынгу кіраўнік раёна Олег Бегунец адзначыў, што для жыхароў Вілейкі Азія Асланаў застаецца сімвалам воіна-вызваліцеля. Школьнікі пішуць пра яго сачыненні і вершы, для помніка праходзяць многія ваенна-патрыятычныя мерапрыемствы. Удзельнікі зорнага паходу з педуніверсітэта імя Танка адзначылі, што ў вілейскім раёне яны пабывалі на месцах воінскіх пахаванняў салдат і афіцэраў, а паколькі іх атрад шматнацыянальны, то вельмі сімвалічна, што студэнты азіяцкіх рэспублік ушанавалі памяць сваіх землякоў, якія аддалі жыццё за вызваленне Беларусі і знайшлі свой апошні прытулак на вілейскай зямлі. Мы стараемся донести до молодежи, что война – это очень страшно. Это боль, это слезы. И нужно сделать все для того, чтобы этого больше не повторилось. Нужно, чтобы каждый патриот своей страны об этом всегда помнил. Несмотря на то, что это было давно, мы должны доносить, как уже было оговорено, это младшему поколению, которые так же, как и мы, в будущем могли донести следующему и следующему поколению. 16 тысяч воінаў-азербайджанцаў загінулі пры вызваленні беларускай зямлі. Азія Асланаў ваяваў пад Сталінградам на Украіне, у Крыме вызваляў Беларусь і быў забіты выстралам варожага снайпера ў студзені 1945 на тэрыторыі Латвіі. Яго пахавалі ў Баку, а вось памяць пра мужнага камандзіра танкавай брыгады будзе жыць у сэрцах нашчадкаў многіх мясцін былога Саюза, у тым ліку і невялікага беларускага горада над ракой Віліяй. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ.